І пачинаем мы з навінаў касмічных. Без вушэй, затое з агромнымі зрэнкамі, пры дапамозе якіх яны і дачыняюцца, жывучы на сваім Сатурне. Гэта не замалёўка з новага блакбастеру пра галактыкі, гэта сюжэты сноў, а потым і карцін Язэпа Драздовіча, мастака, які на пачатку 20-го стагоддзя свабодна лятаў у космас, а вяртаючыся маляваў яго для нас. Што створыў Драздовіча і адкуль з'явілася ў Нацыянальным мастацкім музеі? Александра Дорская. Вечны вандроўнік у атачэнні сваіх фантастычных мрояў. Язэп Драздовіч – адзіны мастак, помнік якому стаіць на вуліцах Менску, у Траецкім прадмесці. А пабачыць ягоныя нерэальныя творы цяпер заўжды можна ў Нацыянальным мастацкім музеі, дзе адкрылася сталая экспазіцыя майстра. Гэтыя пейзажы Язэп Драздовіч назіраў падчас касмічных вандровак, якія яму сніліся. Выставу складаюць 13 жывапісных працаў з фондаў музею з магчымасцю пабачыць і схаванае. Адвароты карцін з адметнымі аўтарскімі подпісамі. А яшчэ рукапісныя альбомы, у якіх мастак падрабязна апісвае жыццё на Сатурне, Месяцы, Марсе. Большасць з іх захоўваюцца ў архівах Беларусі ды Літвы, але ў мастацкім музеі іх можна пагартаць у мультимедийном формате. Первый художник, который стал писать инопланетян. И это 30-е годы. Эти его астральные сны, это, конечно, было что-то запредельное. Его часто даже считали не очень-то нормальным, чудаковатым художником. Но это все не так. Это настоящий белорусский визионер. Это наш Чурлёнис. Праз QR-код побач з карцінай можна перайсці на сайт музею і прачытаць тэксты Драздовіча, апісанні далёкіх планет па-беларуску, расейску або па-англійску. Што датычыцца, напрыклад, сатурнян, то ён апісвае іх як людзей невысокага росту. Яны без вушэй, яны не маюць маўлення, але ж размаўляюць пры дапамозе вялікіх безбялковых вачэй. Карціны Драздовіча падчас візіту ў Менск уразілі нават дырэктара Лоўру. Творца пералому 19-го і 20-го стагоддзяў быў пісьменнікам, тэарэтыкам космасу, краязнаўцам, размалёўваў дываны і рэзаў па дрэве. Для ўсіх талентаў Язэпа Драздовіча патрэбны асобны музей, які, магчыма, некалі і паўстане. Александра Дорская, Белсад. 26 лістапада мы адзначалі дзень народзінаў любімага пісьменніка Уладзіміра Караткевіча. Адзначалі сёлета не гучна, затое шмат дзе. Наперадзе, аднак, 30 лістапада яшчэ адна маштабная падзея, якая пройдзе ў Воршы на радзіме класіка і, верагодна, стане рэгулярнай. У Воршы пабываў Віктар Старавойтаў. Задуму зладзіць фестываль Караткевіча ў Воршы існавала даўно, а да рэалізацыі дайшло сёлета. 30 лістапада Ворша на дзень зробіцца цэнтрам культурніцкага жыцця і ўсяго звязанага з пісьменнікам з нагоды ягонага дня народзінаў. Толькі сёлета нам атрымалася яе ажыццявіць дзякуючы аршанскай арганізацыі ТБМ і беларускаму пэн-цэнтру, таму што нарэшце абмеркаванне гэтае сышліся ў практычным дзеянні. Прыкладам арганізацыі фестывалю Караткевіча стаўся літаратурны фестываль Бязмежжа на Беластойшчыне, які гуртуе творчых людзей рэгіёну. А Ворша, буйны горад на мяжы з Расіяй, на думку арганізатараў, можа зрабіцца своеасаблівым фарпостам беларускай культуры на ўсходзе нашай краіны. Сённяшні фэст разлічаны перш за ўсё зразумела, што на культурніцкае асяроддзе, на пісьменнікаў, на паэтаў, якія запачаткуюць такое пачынанне вартае Уладзіміра Караткевіча ў нашым горадзе. Усе гэтыя люди будут нестомно признаваться у любови до Караткевича, ну и зараджать гэтую любовью, гэтую харизму тех, кто не побоится переодолеть одлеглость, приехать у Воршу и наведать гэты будынак коллегиуму, гэтую кавярню, долучиться до фестиваля. Пачаць мяркуюць, ад пачатку вуліцы Караткевіча можна будзе прайсці маршрутамі важнымі для пісьменніка, значэннымі для ягонага жыцця і твораў. Будзе унікальная падзея падчас гэтага фестываля. На 1 гадзіну адчыніцца дом Уладзіміра Караткевіча па вуліцы Караткевіча 10. Гэта вельмі важны дом, цёплы дом, як яго апісваў Караткевіч. Фестываль Уладзіміра Караткевіча сёлета станецца першай ластаўкай. 2020 год для класіка юбілейны, 90 гадоў. Таму і фэст мае мець працяг. Віктар Старавойтаў, Белсад. Планаваў запусціць гульню, а сачыніў раман. Олег Лісоўскі, вядомы ў Магілёве калекцыянер, апублікаваў прыгодніцкі раман з гісторыі свайго гораду. Олег даўно жыве ў Нямецчыне, але адлегласць не паслабіла ягонага патрыятызму, а толькі яго ўзмацніла. Пра тое, што выйшла і чаму Магілёў не адпускае, Вольга Васильева.
Олег Давид Лісоўскі на радзіне з Магілёва. Цяпер жыве ў Нямецчыне. Таму кнігу прэзентаваў праз скайп. У сюжэце ажно 3 гістарычныя эпохі, бо аўтар, хоць паводле прафесіі не гісторык, але вядомы краязнаўца і калекцыянер старых здымкаў Магілёва, з якіх некалькі разоў ладзіліся выставы. Давид Лісоўскі вядомы, безумоўна, перш-наперш як збіральнік, найбуйнейшы збіральнік фотаграздымкаў Магілёва, які на аукцыёнах іх выкупляе в Нямецчыне. Вось, ну а до таго ж, як его не ведаць, калі ў нас оба года па грамадскай версіі магістрата. Ілюстрацыі да кнігі стварыў мастак Ігор Адамович, таму прэзентацыя была падвойную. Гэта адна з галоўных падзей гістарычных, такіх знаковых падзей для Магілёва. Ведаюць, 1661 год, цікавая дата, паўстанне супраць стральцоў маскоўскіх. Гэты момант, які Янович выйшаў на парог ратушы з мячом і са словамі «пара-пара» падняў гэта паўстанне. І аўтар, і мастак імкнуліся ажывіць старадаўні Магілёў, надаць увагу да любоў страчанаму. Калі мы тут бачым тэатр і касцёл Станіслава, яны захаваліся, а ось касцёл Ксаверія, які злева стаіць, ён не захаваўся. Нягледзячы на тое, дзе чалавек будзе жыць потым, куды ён пераязджае, але месца, дзе ён сапраўды нарадзіўся і вырас, застаецца з ім заўсёды. І не толькі застаецца, але часам і натхняе на хобі ды творчую рэалізацыю, якая без падтрымання землякоў была б значна больш складанаю. Вольга Васильева, Магілёў. Гэтай мастачцы 5 разоў даставаўся прыз глядацкіх сімпатыяў на восеньскім салоне з Белхазпрамбанкам, а публіку ашукаць немагчыма. Выставу Алесі Скарабагатай арганізатары салону зладзілі ў сваёй галерэі «Арт Беларусь», ды нават дзеля гэтага ўпершыню знялі сваю сталую экспазіцыю. Назва «Дактыласкапія» не выпадковая. На кожнай працы Алеся пакідае адбітак пальца, як творчы подпіс. А 40 карцінаў на выставе прадстаўляюць розныя этапы жыцця мастачкі. Адзін з іх – гэта фактуры ды уменне перадаць смак. Допустим, вкус меда, то, что он сладкий, или какой-то особенный вкус устриц, например, или рыбы. То есть, чтобы человек, глядя на картину, мог даже почувствовать вот этот вкус, как-то его представить. Алеся Скарабагатая мастачка прафесійная і адна з самых дарагіх. Кошты на карціны вагаюцца ад 100 до 14 тысячаў долараў. Любоў да малявання ежы, ды так, што ежай хочацца любавацца, з сям'і. Мама Алесі – кухар. Вообще сало не люблю абсолютно. Но вот именно изображать, и чтобы человек почувствовал, вот это мне интересно. И плюс еще, у меня воспоминания из детства, может быть, он называется «Гостинец». Воспоминания из детства, бабушкины гостинцы, сальца, то есть вот тоже, чтобы навевало еще и вот эти времена навевали. Яшчэ адна тэма – экалогія. Серыю твораў Алеся прысвяціла жывёлам і раслінам, якіх няма ўжо на планеце. Начала я с Додо, 1662 год, такая птица из Маврикии, и заканчивая с цветком стриблоризой, это в 98-м, по-моему, году. Працы Алесі Скарабагатай у Нацыянальным мастацкім музеі, у сучасных калекцыях у краіне ды за мяжой, а неўзабаве яе творы будуць на выставе ў Парыжы. Слухай, Вольга, вот я поглядел на гэтыя картины, аж сала захотелось. Не ведаю, як табе, а мне аж просто слюнки текуць. Так по-мастацку гэта уасоблена прыгожа. Алеся, ввогуле вельмі прыгожыя карціны, і не толькі гэтыя мастацкія, не толькі гэтыя датычныя ежы, але ў прынцыпе ў вельмі багатыя вельмі відэашэраг, і нават шкада, што ўсяго мы не здолелі паказаць. Зрэшты, яна сама падкрэслівала, што спадарства ўсё, што вы паказваеце, гэта не перадае гэтыя карціны сапраўдную іхную прыгажосць. Прыходзьце на выставу, так што горача заклікаю. Ну что ж, працягваем дальше. Што ў нас ёсць яшчэ з культуры? Мала мець, трэба ўмець захаваць. Вялікі князь Вітаўт вярнуўся на варту да свайго гарадзянскага замку. Але пытанне, ці вярнуўся ён надоўга. Пра лёс драўлянага Вітаўта распавядзе Мікола Дзямідаў. На пачатку 1990-х скульптуру вялікага князя, выразаную з дубу, гарадзенцам падарыў літоўскі фонд культуры. Падобная статуя тады ж з'явілася ў троках. Але амаль за 30 гадоў гніе і дуб, асабліва калі яго не пакрываць час ад часу адмысловымі насычэннямі. Таму сёлета ўвосень пахільнага Вітаўта давялося зняць для рэстаўрацыі. Скульптуру падмацавалі адмысловымі металічнымі сцяжкамі ды пакрылі супрацьвільгатным насычэннем. Праўда, доўга жыцця Вітаўту гэта і так не гарантуе, кажуць мастакі. Часова, як часовая рэч, адрэстаўраваная, ён можа быць. Вось. Ну і у нашых уладаў ёсць час, як мінімум гадоў 5, пакуль ён не згніе зноў падмурак гэты.
каб успець адліць новы, Ліда зрабіла сабе гедыміна, трэба шуршаць. На наступны ж дзень пасля дэмантажу драўлянага помніка Вітаўту з'явілася петыцыя з патрабаваннем паставіць у горадзе медны помнік великаму князю. Подписала петыцыю 1000 гарадзенцаў. Если заслуживает человек, почему не поставить? Конечно, можно поставить. Короче, однозначно, 100% на это необходимо. Памятники других, ну, допустим, от Ленина есть, то почему князя Витовта нет? Улады адказалі на петыцыю адмоваю, але тэндэнцыя закладзеная. Помнік Альгерду ў Віцебску, помнік Гедыміну ў Лідзе. Таму ёсць спадзяванне, што і горад не дачакаецца помніку свайму князю. Мікола Демідаў, Белсат. Будзем спадзявацца на гэта і мы. Тым болей, што мастака натхняе ўсё, нават перашкоды. У Віцебску з'явілася цікавая графіці пра графіці. Дакладней, гэта праца пра сумны лёс твораў, якія потрапляюць пад зафарбоўку. Все вышло абсолютно случайно. Я проходил через родной двор и прямо вот заметил, как коммунальщики закрашивают работу. Подошел к ним с телефоном, спросил, что происходит, и, собственно, весь ответ записал на видео. Он и лег в основу композиции. Праца, якую замалёўвалі увечненыя цяпер барацьбіты, таксама належала Глебу. Ён жа аўтар графіці з тварам Васіля Быкова, якога, дарэчы, пакуль не замалявалі. Зрэшты, жыхары раёну настроеныя на каляровыя змены ў атачэнні хутчэй пазітыўна. Я считаю, что неплохо. Есть очень удачно вот эти граффити. Красиво, хай будет. Пусть бы он остался. Но они, знаете как, напрямую. У них такое мнение. Я против вот таких граффити, вот, как вот буквально сделано на подъезде. Вот. А против такого, почему надо быть против такого? Я хотела подойти с этими коммунальщиками ругаться, почему замазывают, когда подхожу. Талант, просто талант. И такие таланты просто надо рекламировать и, я не знаю, сделать благодаря ему Витебск более привлекательным для туристов. Это будет одно из наших, у нас два бренда, Марк Шагал и Славянский базар. Пусть это будет третьим брендом Витебска. Працаўнікі ЖЭСа тым часам і не толькі ў Віцебску кіруюцца пастановамі, якія часта самі ж і ствараюць і ўносяць рашучы плён у вулічнае мастацтва. Каб праца жыла даўжэй, трэба ўзгадніць сюжэт, патрапіць пад сацзамову. Я думаю, договориться можно, на это уйдет время. Я считаю, что время – это самый бесценный ресурс. Поэтому делаю сам, как считаю нужным. Але нічога не бывае дарэмным. Гарадскія ўлады Віцебска чакаюць цяпер прапанову ад мастакоў на размалёўку сцяны завода «Вістан», плошча якой больш за 1000 метраў. Месца вакол муралу вельмі маляўнічае. Если это сделать в формате, как улица Бразил в Минске, то будет очень здорово. Конкурс эскізаў мурала працягнецца яшчэ до 29 лістапада. Такім чынам запрашаем усіх мастакоў і не толькі з самога Віцебску. Ну што ж, дзякуй вялікі за гэтую насычаную і, шчыра прызнаюся, апетытную культуру на Белсаце. Вольга Гарадзейчык была сёння ў студыі Белсат. Будзем чакаць цябе, Вольга, ў наступны чацвер. А мы застаемся ў каля-культурніцкай тэматыцы. Гісторыя паўстанцаў, беларускія адміралы і незвычайныя казкі для дзетак. У Варшаве распачаўся кірмаш гістарычныя кнігі. Прымаюць удзел у гэтай падзеі беларусы. Нашым стэндам у варшаўскім каралеўскім замку зацікавіўся і мой калега Вітаў Цівчык. Адна з найбольш славутых букіністычных імпрэзаў у Польшчы. У Варшаве, у каралеўскім замку, у аркадах Кубіцкага, што недалёка ад Віслы, адкрыўся 28-й кірмаш гістарычнай кнігі. Сярод больш як сотні стэндаў ёсць таксама і стэнд беларускі. І, уласна, спадар Раман Цэмбераў прыехаў з нашымі беларускімі кнігамі. Сардэчна вітаю, спадар Раман, добрый дзень. І распавядзіце, калі ласка, што вы маеце тут на сваім стэндзе? Павітанне. Сапраўды, трэба казаць, што гэта не мой уласны стенд, это стенд фундацыі «Праспект», якая арганізавала і запрасіла беларускіх выдаўцоў у Варшаву. Тут прадстаўлены кнігі шмат якіх незалежных выдавецтваў Беларусі. Это маё выдавецтва прыватнае, кнігі выдаўцоў Янушкевіча, Лемарыуса, Галіафова, кнігазбора. Спадар Раман, уласна, зараз беларуская грамадзянская супольнасць жыве такімі эмоцыямі пасля пахавання парэшткаў Касуся Каліноўскага і яшчэ 19 паўстанцаў. А ці можам мы сёння на вашым стэндзе знайсці нешта на паўстанцкую тэматыку? Так,
У першую чергу тут представлены номер нашей гісторыі, где галоўная тэма гэта Каліноўскі і падзеі таго паўстання. А акрамя таго, у нас шмат іншых цікавых кніг. Вось я прывёз свае навінкі, каб прэзентаваць іх польскаму чытачу. Это ў першую чаргу апошні абаронца Вялікага княства Літоўскага. Это кніга-альбом пра падзеі касцюшкаўскай эпохі і эпохі Наполеона. І кніга зусім новая Мікалая Малішэўскага, гэта беларускія адміралы Польшы. Пра адміралаў, якія мелі беларускія карані, ці былі выхадцамі з Беларусі, і якія стаялі у пачаткаў польскага ваеннага флота. Але таксама можам заўважыць, што на вашым стендзе ёсць не толькі гістарычныя кніжкі, таксама нейкія выданні больш такія мастацкія, а таксама і кнігі для дзяцей. Так, конечно, мы представляем по максимуму все выданні, які прапануем чытачам, і улічваючы тое, што у Варшаве шмат беларусаў, якія цікавяцца кнігамі на сваёй мове, то прадстаўлены і мастацкія кнігі, і дзіцячыя, і шмат чаго іншага. Гаспадар Роман, у вас на дзіцячая літаратура, але таксама і гістарычная літаратура, а тут маем такі элемент, які таксама можа зацікавіць самых маленькіх беларусаў. Гэта фігуры, такія статуэткі беларускіх жаўнераў розных эпохаў. Распавядзіце, калі ласка, больш падрабязна, хто тут прадстаўлены. Это жаўнеры нашага беларускага вытворцы. Яны адліваюцца з Волава і ўручную малююцца, размалёўваюцца. Таксама бюсты князі Вялікага княства Літоўскага. Тут прадстаўлены першы з гэтай серыі, это князь Гедымін. Ён ёсць маляваны, не маляваны. І плануецца працягваць гэту серыю. Ужо зроблена модель наступного, это будзе Міндоў, і таксама будзе прадстаўлена ўжо ў Беларусі як і Гедымін. Дякую вам, гаспадар Роман. А мы са свайго боку таксама можам паведаміць, што кірмаш гістарычнай кнігі пройдзе да 1 снежня ўключна, таму нашыя суайчыннікі, якія цяпер у Варшаве, маюць унікальную магчымасць прыйсці і набыць кнігі як гістарычныя, гэтак таксама і мастацкія, а таксама вельмі такія выдатныя беларускія кніжкі для дзетак.